Прывітанне, мы працягваем афарбоўваць белыя плямы на карце нашай фальклорнай гісторыі. Сёння трымаем накірунак у бок старажытнага шляхетнага Нясвіжа. Пакуль мы дабіраемся, вы знаёмцеся з удзельнікамі нашай сённяшняй праграмы, гуртом «Хурма». Прывітанне, мы гурт «Хурма», Яўген Кунічкін, гітарыст, Максім Ганцевскі, бас, мяне завуць Мікіта Найдзёнаў. Сёння мы будзем вас знаёміць з беларускай спадчынай у нашай апрацоўцы. Всё, ты перамагла, я здаюся, я звоню табе першы. Птушкай без крыла не лячу, да цябе іду пешу. У нашым рэпертуары песні ўласнага сачынення, спяваем мы па-беларуску. Стыль наш называецца артхаус, бугі, поп-рок. Ну а вы тым часам вяртайцеся ў Нясвіжскі раён. Мы прыехалі ў вёску Малева, што пад Нясвіжам. Тут паслухаем даўнішнія беларускія народныя песні, што захавалі тутэйшыя жыхары. Далучайцеся. Хаце на чужое поле. Кажа маці малы, гнаці на чужое поле. Не паганю сівых валаў на чужое поле. Не пайду я за старого барадою коля. А пайду я за такого, што не мае вусаў. Ён абнімся, пацалуе, а я засмяюся. Мела донька сениха туды засмяялася. Несла маці з луга воду, ды догадалася. Несла маці з луга воду, ды догадалася. Непадалёк ад Малева, дзе жывуць нашыя пявунні, ёсць вёска Студзёнкі. Тут мы завітаем у госці да вельмі творчай сям'і Савіч. За горою колодца, где студеная вода, след за жнейкою вязалась, дева молода. Гончарство – один из древнейших видов ремесел. На Беларуси существует как самостоятельное ремесло с X века. Мы продолжаем традиции наших предков. Ой, вязала, песни пела, что на свете любо жить, если чисто дело сделать, если труд свой полюбить. Получилось так, что несколько лет назад мой муж случайно под видом простого обывателя попал в гости к гончару профессиональному. Дмитрий Каптуль. Да, вот. И попал, значит, и попал. А в ответ хлеба шумели, говорили ей о том, что колхозное богаче смело входит в каждый дом. Я начала лепить из глины. Сначала сувениры, всевозможные приятности мелкие, украшающие интерьер. Потом муж привез гончарный круг. Он его привез себе. Но так как он в это время работал в Минске и приезжал только на выходные, за круг попробовала сесть я. Вот с тех пор я там и пребываю. Широки у нас поля, изобильная родная, слаще Родина моя. Изобильная родная, слаще Родина моя. Не женился было гора, ой-ой-ой, а женился стало двое, ой, боже ж мой. Ани ложки, ани миски, ой-ой-ой, повесили две колыски, ой, боже. ж мой. Мая жонка захварэла, ой-ой-ой, 3 дні ў печы не паліла, ой, божа ж мой. Даў я жонцы 3 капейкі, ой-ой-ой, пайдзі ў място, купі солі, ой, божа ж мой. Жонка солі не купіла, ой-ой-ой, на базары заблудзіла, ой, божа. Першыя пісьмовыя згадкі пра Малева тычацца 1552 года. Пакуль тут я слухаю песню ў выкананні фальклорнага калектыву «Малеўскі гурт», вы вяртаецеся ў Мінск, каб паглядзець, як бавіць час гурт «Хурма». З вамі зноў гурт «Хурма». У вольны час мы любім катацца на лодцы, хадзіць у спортзал і ездзіць на веліку. Бачыце, што ў нас зараз велавандроўка, мы набіраемся сіл перад запісам у студыі. Давай на раз, два, три. Раскрыем усе карты. Што хочаш, гавары. Маўчаць ужо не варта. Што хочаш, гавары. Але давай цяпер не пра нас. На небе месяц, зорачкі ясны, ціха па моры човен плыве. Што за дзяўчына песні спявае, міленькі чуе, сэрдзенька мрэ. Што за дзяўчына песні спявае, міленькі чуе, сэрдзенька мрэ. Та песня міла, та песня люба, а в этой песне любовь горит. Як мы любіліся, разышліся, цяпер сышліся, сышліся зноў. А я прапаную яшчэ раз вернуцца на гасцінны падворак сям'і Савіч і разам захапіцца гэтаю цудоўнаю сям'ёю і іхняю справаю. Цяпер сышліся, сышліся зноў. Очы вы, очы. Вот это наша глинка. Это она таким образом разминается под работу. То есть это я для удобства себе делаю такую вот штучечку. Режется она только струной, потому что она вязкая. Но вообще сам по себе материал уникальный, потому что, ну, представьте, вот ему это продукты распада горных пород, которым миллионы лет. Ну и дальше непосредственно начинается само действо. Чары дала, ці вас ворожка прываражыла, ці чараўніца чары дала. Вот так подрезается плотненько, так снимается. Вот такой получается горшочек. А потом его непосредственно уже в саму печечку. Вот такая вот досушечка идет. Ну, при желании можно на нем какие-нибудь узорчики. Сама природа сердце створила, чтобы она молча с ума. Сама природа сердце створила, чтобы одного сводить с ума. А сягодня дзень у нас субота, а заўтра нядзеля. Чаму, чаму цябе, мой міленькі, сарочка не бела? Чаму, чаму цябе, мой міленькі, сарочка не бела? А як жа яна будзе бела, што сёма Сестра малая, а жонкі не маю. Мать старая, сестра малая, а жонкі не маю. Ой, выйду я на быструю речку, сяду на чвэрочку, ой, вымыю, скачаю я свою сорочку, ой, вымыю, скачаю сам свою сорочку. Ой, вымыю, скачаю и в куфар схаваю. Няхай людзі пагавораць, што жонкі не маю. Няхай людзі пагавораць, што жонкі не маю. Расказалі пра мяне маладзіцу, расказалі пра мяне небыліцу, а я молода была, неразумная росла, ой, не умела я ни прасці, ні ткаці. Ой, нема ў мяне чаго адзяваці. Ой, нема ў мяне чаго абуваці. А я молода была, неразумнаю росла, да суседзяў не пошла пазычаці. Як пошла я молода лугавінай, обляпилася я вся лопушиной. И поехала, пошла до суседнего села, я до Янки, до суседа на беседу. Только Янка молодый тут застаўся, обниматься он и стал целоваться. А я молода была, неразумною росла, я не стала от яго отпираться. Никуды я не пойду с гэтай хаты, тут и Янка молодый зухаваты. Восемь деток нараджу, а соседям я скажу, трэба восенню лічыць кураняты. Под окном черемуха колышется, рассыпая лепестки свои. За рекой знакомый голос слышится, и поют всю ночку соловьи. За рекой знакомый голос слышится, и поют. Дарэчы, вёска Малева ганарыцца тым, што з'яўляецца малою радзімаю братоў калдуноў. Працягваем спрычыняцца да нашай агульнай песеннай спадчыны. Вы ж пакуль вярніцеся ў Мінск. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вокал можно. О, класс. Мгм. Можно меньше даже. Чуть-чуть. Может, чуть меньше. Не женился, было гора, ой-ой-ой. А женился, стало горой, ой, боже мой. Нагадаю, што гэтым разам мы слухалі малеўскі гурт. Цяпер трымаем накірунак далей. Едзем да славутых ананьчыцкіх пявунняў. Мяне спіць, ой, баюсь. Свечачка згасне, матуля засне, то пры той. Свечачка згасне, матуля засне, то пры той. Параўнуй, Божа, горы й даліны, роўненька. Прынясі, Божа, майго мілага раненька. Прынясі, Божа, майго мілага раненька. А хоць раненька, а хоць пазненька, не баюсь. Свайго мілага па ціхай мове пазнаю. Свайго мілага па ціхай мове пазнаю. Шырокая і паляночка, добра жыта жаць. І добра жыта жаць, ой, забалела, і галавочка нікому звязаць. Нікому звязаць, ой, далеко, і отец маці нікім наказаць. І нікім наказаць, ой, наказала, і зюзюляю, зюзюля не скажу. Зюзюля не скажи, ой, зламлю я ружэлітку, да й пушчу на вуд. Да й пушчу на воду, ой, плыві, плыві, ружэлітка, да й да майго роду. Іди до мого роду, ой, плила, плила, ружэлітка, да й стала кружыць. Іде стала кружыцца, ой, выйшла маці, і воду браці, да й стала дзівіць. Мы ў вёсцы Ананьчыцы. Апроч спеваў тут выраблялі такія добрыя лапці, што, кажуць, у іх ажно да Кіева можна было дайсці. Я яшчэ паслухаю старадаўнія чароўныя спевы. Вы ж пакуль вярніцеся ў Мінск, дзе, пэўна, ўжо завершваецца працэс стварэння новай сучаснай версіі даўнішняй песні. Як вы бачыце, з вами зноў гурт «Хурма». Мы зараз на фінальнай стадыі запісу песні. Як працавалі над аранжыроўкай, раскажа Женя, таму што гэта яго праца. На мой взгляд, самой сложной задачей было соединить в одной песне как и черты фольклора, так и современное какое-то звучание. И насколько это у нас получилось, судить вам. У гэтай песні вырашылі памяняць структуру. У нас была па сутнасці там адна куплетная такая, мы вырашылі зрабіць такую, ну, папулярную папсовую ці што структуру і там напісалі там нейкі прыпеў. Женя дадаў фанку, зрабіў сам аранжыроўку, там гітары вось такія модныя, моцныя, так што, ну, нам самім уже падабаецца, думаем, як яе взять сабе ў рэпертуар. Моей идеей было Моя девушка, да. подключить Олю Сатюк для того, чтобы она записала нам бэк-вокал. Вот если вы услышите женский голос, так это она. Вы вяртаецеся ў Мінск паслухаць новае гучанне старажытнай беларускай народнай песні ў выкананні моладзевага гурта «Хурма». Мы ж працягваем вандроўку па краіне, убачымся наступным разам, каб разам рушыць наперад у мінулае. Не женился, была гора, ой-ой-ой, а женился, стала горой, ой, боже мой. Ani ложки, ani миски, ой-ой-ой, повесили две колыски, ой, боже мой. Моя жонка захворела, тыдзень печи не паліла, даў я жонцы 3 копейки, каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Ой-ой-ой, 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 каб набыла соль. Жонка соли не купила, ой-ой-ой, на базары заблудила, ой, боже мой. А ці жонку мне шукаць, ой-ой-ой, а ці дзетак даглядаць, ой, боже мой. Моя жонка захворела,